Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Прабачце мяне, але я вельмі занятая. Ты не будешь разом з нами вести программу? Напэўна, і не буду. Я да такой адказнай справы рыхтуюся. Што за справа? Растлумач нам вельмі цікава. Я па суніцы ў лес збіраюся. Мне трэба падрыхтавацца. А чаго там рыхтавацца? Галоўнае ўзяць кошык вялікі, каб суніцы з яго не павысыпаліся. Кошык у мяне ёсць, але яшчэ так шмат усяго трэба падрыхтаваць. Так што не перашкаджайце мне. Усё. Одну ягадку бяру, на другую гляджу, трэцюю прыкмячаю, а чацвёртая толькі паказваецца. Так, яшчэ раз. Одну ягадку бяру, на другую гляджу, трэцюю прыкмячаю, а чацвёртая толькі паказваецца. Вось. Кася, гэта ты вядомую прымаўку для ягад вучыш? Так, мне расказвалі, што яна цудоўна дапамагае сабраць шмат суніц. А я так люблю сунічнае варэнне. І яшчэ свежыя суніцы з малаком, і суніцы з цукрам. Ой, Кася, ты так смачно рассказываешь, что и мне захотелось с тобой в лес отправиться. Максим, можа і ты са мной збірайся? Вядома, суніц у лесе сёлета шмат. Вось і цудоўна. Разам мы зможам сабраць ягад у 3 разы больш. Толькі вучыце ягадную прыказку. Одну ягадку бяру, на другую гляджу. А вы ведаеце, што сунічка вельмі загадкавая ягадка? Можа, яшчэ і чароўная? У далёкія часы менавіта так і лічылі. Оказывается, что суніцамі любілі ласавацца дыназаўры. Так, і гэта быў іх любімы пачастунак. Быць не можа такога. Суніцы былі яшчэ ў часы дыназаўраў? А што цябе здзіўляе? Так і было. Дыназаўры, вядома, не пеклі піражкі з суніцамі, але дакладна вядома, што частаваліся ягадамі на снеданне, абед і вячэру. Можа, таму яны і былі такія вялікія і моцныя. А я ведаю такую гісторыю, як амаль 300 гадоў таму французскі капітан па прозвішчы Ферзье кінуў якар ля берагоў Чылі. Чылі – гэта сонечная краіна ў паўднёвай Амерыцы. І менавіта ў Чылі марак пачаставаўся смачнымі ягадамі, суніцамі. І ён вырашыў застацца назаўсёды ў далёкай краіне, каб ласавацца смачнай ягадай, так? Не, французскі капітан вырашыў зрабіць па-другому. Ён загадаў узяць на борт некалькі кусцікаў суніц, каб потым пасадзіць іх на радзіме. Капітан рызыкаваў. А гэта чаму? Таму што падарожжа дадому цягнулася некалькі месяцаў, і расліны маглі не даехаць. І ці даехалі? Так, расліны дабраліся да берагоў Францыі. Іх адразу перадалі ў батанічны сад Парыжа. Напэўна, для градкі адвялі самае сонечнае месца. Яе пасадзілі побач з градкай, на якой рос смачны сорт чылійскіх суніц. Пчолы пачалі пераносіць пылок з адной градкі на другую, правільна? І праз некаторы час біёлагі атрымалі вельмі смачныя і буйныя ягады, якія зараз растуць у кожнага вясковага жыхара і дачніка. Вы пра клубніцы гаворыце? Я таксама іх люблю. А я люблю варэнне з клубніц. А я б не адмовіўся ад марожанага з клубнічным смакам. А давайте зробім так. Мы зараз пачастуемся чым-небудзь смачным, а разам з тым паглядзім наш ранішні мультфільм. У мяне з'явілася пытанне для разумнікаў. Я хачу, каб і мы пашукалі на яго адказ, і нашы гледачы. Мы вельмі любім твае пытанні, Лесік. Тады адкажыце, калі ласка, якія расліны адносяцца да аднаго сямейства з суніцамі? А варыянты адказу будуць? З 3 варыянтаў будзеце выбіраць? Будзем. Называю варыянты. Чарніцы, яблыня, ананас. Лесік, ды што тут думаць? Я лічу, што чарніцы і суніцы гэта суродзічы. Яны ж могуць на адной палянцы расці. А мне здаецца, што гэта ананас. Ён такі ж духмяны. А я гавару, што гэта чарніцы. Лесік, хто з нас даў правільны адказ? А правільны адказ – яблыня. Хіба ёсць штосьці аднолькавае ў суніц і яблыкаў? Ёсць.
Их кветочки. Две расліны адносяць да аднаго сямейства ружацветных. Складана ўсё ў прыродзе прыдумана. Ды і загадак дастаткова. А іх так цікава разгадваць. А яшчэ цікавей шукаць адказы на загадкі разам з лепшымі сябрамі. А нашы лепшыя сябры гэта вы, паважаныя гледачы Добраранка. І калі нашы гледачы не супраць, я прапаную разам паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Мы забыліся на самае галоўнае. Мы яшчэ не выбралі сабе кошыкі. Так, яны павінны быць вялікімі і лёгкімі і прыгожымі. Кошыкі мы пашукаем, але давайте паўторым самыя важныя правілы для ўсіх ягаднікаў і грыбнікоў. Асабліва для ягаднікаў. Давайте узгадаем і разам з тым праверым, ці добра ведаюць гэтыя правілы нашы гледачы. Самыя галоўныя правілы для ўсіх дзяцей можна адпраўляцца ў лес толькі з дарослымі. Ой, а я на гэта правіла забылася. Але мы даволі дарослыя, так што можна адправіцца і самім. Ні ў якім разе я магу папрасіць сваіх бацькоў скласці нам кампанію. Можа, яны ведаюць, дзе ягадныя палянкі знаходзяцца. Ведаюць. Калі мы адправімся такой вялікай кампаніяй, у нас ягадны ураджай можа быць яшчэ большы. Толькі ўспомнім яшчэ адно правіла. Апранацца ў лясное падарожжа лепш у яркую вопратку. А ведаеце навошта? Чалавека ў яркай вопратцы лягчэй знайсці ў лесе. Так, гэта на ўсялякі выпадак. Вядома, мы не збіраемся губляцца. Ніхто не збіраецца губляцца, але лепш за ўсё ўзяць з сабой мабільны тэлефон з поўным зарадам, каб у складанай сітуацыі можна было патэлефанаваць выратавальнікам. Нумары памятаеце? 112 ці 101. А каб гэтага не спатрэбілася, лепш ісці ў лес з самай раніцы, каб да вечара вярнуцца. І ўвесь час вачыма бачыць адзін аднаго. Можна нават наладзіць вясёлую пераклічку. І ні ў якім разе не збірайце і не смакуйце расліны, якіх вы не ведаеце. Ды і рваць кветкі не лепшая ідэя. Лепш зрабіце прыгожыя фотаздымкі. А потым падзяліцеся фотасправаздачы са сваімі сябрамі. І нам таксама можаце такія фотаздымкі даслаць. Адрас памятаеце? 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці скарыстайцеся электронным адрасам dobraranok.tv@gmail.com. Мы таксама зробім прыгожыя здымкі і пакажам іх вам. Ой, мы яшчэ на адно важнае правіла забыліся. Гэта на якое? У лес трэба абавязкова ўзяць пітную ваду, ды і перакус не перашкодзіць. Так, на свежым паветры цудоўны апетыт. А давайте і зараз трошки перакусім, ды паглядзім ранішні мультфільм. А я хочу падлічыць, колькі птушак жыве ў нашым лесе. Гэта не так проста зрабіць. Гэта чаму? Таму што птушкі хаваюцца ў лістоце і не адразу зразумееш, на якім дрэве яны сядзяць. Але ў кожнай птушкі свой голас. Неабходна проста уважліва прыслухацца. І трэба ісці асцярожна, каб не напалохаць лясных спявачак. Летні лес – гэта сапраўдная кансерваторыя, а птушкі складаюць вялікі птушыны хор. Я магу спяваць, як зязюлька. Ку-ку, ку-ку-ку-ку. І я так змагу. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Можете папрасіцца да артыстак. Толькі нам прыйдзецца вельмі пастарацца, каб выступіць на лясным канцэрце. Галоўнае, любую справу пачынаць у цудоўным настроі. Мы спадзяёмся, што дапамаглі гледачам Добраранка стварыць цудоўны настрой. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым Добраранку! І на заканчэнне прапаную паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм.